У належны час вітаю ўсіх, хто апынуўся ля экранаў. Гэта азначае, што вы станецеся нашымі спадарожнікамі на шляху наперад у мінулае. Сёння пракладаем маршрут у Міёрскі раён. Далучайцеся, будзе цікава. У нас сягоння бяседачка будзе, у нас сягоння бяседачка будзе. Наша бабулька паездачкі любіць, наша бабулька паездачкі любіць. Ды запражыце карову рабую, ды запражыце карову рабую, ды палажыце бабульку старую, ды палажыце бабульку старую, ды пасадзіце бабульку на чоўку, ды пасадзіце бабульку на чоўку, ды завяжыце бабульку карчомку, ды завяжыце бабульку карчомку. Алена, слышно Да, меня? Слышно. Ну, давай посмотрим сначала до конца, да, что у нас там, как он. Ну, я пою первый куплет, припев, потом дальше девочки уже. Ну, можем вот сначала начать, да? Поехали, начинаем с первого куплета, плавно расставляя акценты в нужных местах. Хто каваў маляваў. Як заўжды, мы збіраемся ў сталічнай студыі, таму што падарожжа ў Цвеціна засталося за плячыма. Наперадзе прыемныя ўзгадкі пра яго, канешне, віншаванне ўсіх прыналежных з Вялікаднем. Разам будзем святкаваць, а яшчэ выканаем істотную місію – створым новае аздабленне для старой песні. За гэта сёння ў адказе наш аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і гурт «Беатрыс». З дзяўчатамі адразу і знаёмімся. Гурт «Беатрыс» – дзявочы калектыў, які складаюць Ганна Чэт, Алёна Вярбіцкая, Вольга Грыгор'ева. Скончылі Магілёўскі дзяржаўны універсітэт імя Куляшова. Працавалі салісткамі абласной філармоніі. Выконваюць музыку ў стылі соул. Фіналісты нацыянальнага адбору песні для Еўрабачання 2015. Бэк-вакалісткі Наві-бэнда на леташнім Еўрабачанні ў Кіеве. З'яўляюцца ўдзельніцамі папулярных тэлевізійных праектаў не толькі ў нашай краіне, але і за яе межамі. Бяроза моя, караністая, бяроза моя, караністая, свякрова моя, наравістая, свякрова моя, наравістая, на рано встаєть, работу даєть, на рано встаєть, работу даєть. Табе, сынок мой, коня напасти, табе, сынок мой, коня напасти, табе, невестка, воды принести, табе, невестка, воды принести. Дунай далекий, стежка выбита, Дунай далекий, стежка выбита, стежка выбита, слезьми облита, стежка выбита, слезьми облита. Перш чым дабрацца да канчатковай кропкі нашага маршруту, прыпыняемся ў вёсцы Іст. Дарэчы, пра паходжанне яе назвы існуе такая легенда. Кажуць, працякала тут некалі рачулка. Цекла яна праз лес, таму ўвосені ўся засыпалася лісцем. Назвалі яе з-за гэтага Ліставіца. Ішоў час, літара «Л» знікла, рэчка стала Іставіцай, вёска пачала называцца Іст, а жыхары, адпаведна, істаўцамі. Пераадолеўшы пэўную адлегласць, мы прыехалі ў вёску з вельмі веснавым назовам Цвеціна. Я кіруюся шукаць штосьці цікавае з яе мінулага, і разам мы паназіраем, як тут святкуюць Вялікдзень. Ну вось, святочны абруд засланы, значыцца, будзе ў наступным годзе ў нас у хаце чысціня і парадак. Уладзік, несці хутчэй стравы, хутка бацькі з усеночнай вернуцца. Зараз, зараз. Трымай. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. Дзякуй Богу, свята дачакаліся вялікага дня. І дочка сягоння выдалася, такая цёплая, лунная. А мы з маці так спяшаліся дадому. У народзе гавораць, калі на ўсеночны першымі прыйдзём дамоў, то ўсё ў нас будзе ў парадку. І першым вырасце ўраджай, і першым вырасце загрэць агародніна. Вось і кулічы добрыя сёлета ўдаліся. Значыць, будзем жыць у гэтым годзе багата і добра. Ай, слаўныя кулічы, слаўныя. Зоська, нясі посуд з вадой. Зараз, маці, зараз. Паложым сюды свянцонае яйцо, і гэтай вадзіцай будзем мыць свае твары, каб быць увесь год прыгожым і здаровым. Давай, гаспадар, ты. Пайду щас рушнічок. Не, не трэба. Рушніком гэтым выцірацца не трэба, бо ўсю сатрэш магічную сілу. А, ну добра, не буду. А выбираем свянцоное яйцо, режем по кусочку, посыпаем свянцоной четверговой солью и каштуем. А навошта свяць яйкі, соль і хлеб? А гэта для таго, каб ачысціць нашы душы і цела ад рознага бруду. А вот шкарлупкі выкідваць не трэба. Іх трэба занесці на нівку, дзе гаспадар будзе на будучы год сеяць пшаніцу, каб быў добры ўраджай, каб град не пабіў. Або ў хлеў, дзе стаіць жывёла, каб захаваць яе ад розных хвароб. А вось ведаеце, дзеці, магічную сілу велікоднага яйка? Не, не ведаю. У народзе кажуць, свята Вялікдзень, чырвонае яйка. Яйка з'яўляецца вельмі важным атрыбутам у народзе. Яно сімвалізуе вечнае жыццё, адраджэнне ўсяго новага. А вось адно велікоднае яйцо трэба захаваць. А ты, гаспадар, як пагоніш скаціну ў поле вясною, возьмеш яго з сабой, каб скаціну захаваць. Ну вось і разгавеліся. А зараз, дзеці, паглядзім у аконца. Сёння сонца ўзыходзе зусім по-іному, як обычны дзень. На Вялікдзень яно іграе. Пойдем паглядзім. Паглядзім. Ой, Ладзік, глядзі, сапраўды, рознымі колерамі пераліваецца, нібыццам грае. Сапраўды цудоўная сонейка. Вось, значыць, усё будзе добра ў гэтым годзе. На пэўны час робім крок з мінулага ў сапраўднасць. І ўжо тут я нагадаю, што да Вялікадня рыхтаваліся загадзя. Увесь страсны тыдзень мылі лавы, вокны, дзверы, падлогу, бялілі печ, вытрасалі сеннікі, перамывалі посуд. А ў чысты чацвер абавязкова ішлі ў лазню, ці папросту мыліся ў начоўках, ці балеі. У нашай святочнай студыі тым часам разгортваецца працэс запісу народнай песні гуртом «Беатрыс». Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля. Все хорошо, давай перепоем, только на улыбки. На раз, кто кого. У меня неровная нота, я с подъезда пою. Кто кого. Вот здесь правильно, да. Кто кого малевал. Так, это было хорошо исполнено. Давай только немножко подправим момент. Да-да, заходите, калі ласка. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. Добрыя, людзі добрыя, Хрыстос васкрэс, Сын Божыя, валачыліся, прамачыліся, Хрыстос васкрэс, Сын Божыя, зайшлі да бабкі, пасушыліся, Хрыстос васкрэс, Сын Божыя, ды дала бабка ўсім па яйцу, Хрыстос васкрэс, Сын Божыя, Хрыстос васкрэс, Хрыстос воскрес, Хрыстос воскрес. Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. Праходзьце, дзеткі, калі ласка, да столу, частуйцеся. Зочка, нясі, частуй. Частуйцесь, госцікі. Калі ласка. А потым мы з вамі сходзім на байца. Але перш я пакачаю па вашых тварыках, галоўках свянцоным яйцом, каб вы ўвесь год былі здаровыя, каб чырвоненькія былі І добра вучыліся. І добра вучыліся. Цётачка, а чаму на Вялікдзень трэба яйкі фарбаваць у чырвоны колер? А таму, дзеткі, што існуе такое павер'е. Як Хрыстос уваскрэс, усе добрыя людзі і яго вучні пайшлі па беламу свету апавядаць пра гэта цуда. А першым гэта ўбачыла Марыя Магдалена. І яна пайшла да рымскага імператару і дала яму яйцо, бо ў яе больш нічога не было. А імператар не паверыў, што чалавек з мёртвага можа стаць жывым. І ў гэты момант у руках яго яйцо стала чырванець, у знак таго, што Хрыстос праліў за нас сваю кроў. І з таго часу усе людзі сталі фарбаваць яйкі ў чырвоны колер. Дзякуем за пачастункі. Мы пойдем далей, віншаваць суседзей. Вам па яйку. І вам дзякую, што не мінавалі нашу хату. Дзякую. Старыя людзі распавядаюць, што некалі на месцы вёскі быў маёнтак, які належаў пану Цвяцінскаму. Ад яго прозвішча быццам і пайшла назва вёскі Цвеціна. Непадалёк працякае рэчка Аўта. Паводле легенды, ў даўнішнія часы панскі сын закахаўся ў сялянскую дзяўчыну Тацяну, якая жыла на другім беразе. Была яна з беднай сям'і, таму хлопец, баючыся бацькавай няміласці, сустракаўся з ёй употай. Штовечар выходзіў на вуліцу і ціха клікаў: «Ау, Тацяна!» А на той бераг даносілася: «Ау, та!» Вось так і далі назву рачулцы Аута. Здаецца, чуюцца галасы. Мабыць, малачобнікі к нам завіталі. Мабыць. О, заходзьце. Заходзьце. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. А ці можна вам Хрыстос праспяваць? Калі ласка. Добры вечар, Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, Гаспадару Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, ці ёсць дома Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, ці спіш ляжаш Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, глянь у аконца Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, на ўсход сонца Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, а ці услышно Хрыстос, Сын Божы Хрыстос, наша песня Хрыстос, Сын Божы Хрыстос. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. Пакуль да гаспадароў дапыталі, мы свае боты патапталі. Гаспадыня ў хаце, дай нам па дукаце. А чырвоны злоты нам на боты, а тры саракоўкі нам на падкоўкі. Тры траячкі нам на цвяшкі, каб у яек нам на падарак. Кілбасою акружыце, белым сырам завяршыце. А калі не хочаце частаваць, пойдзем з намі жабраваць. Не-не-не. Падыходзьце, падыходзьце. Слухай, што гэта за цуд? У пірагу грош ляжыць. Ой, я не здарма тут і грош палажыла. Хто, каму гэты пірог дастанецца, той у гэтым годзе будзе жыць багата, усё жыццё будзе шчаслівы. Ну, а цяпер, каб сумна не было, давайце пагуляем у байца. Давай, давай. Калі ласка, бярыце па яйку. А у каго? Ой, дзякуем, дзякуем, дзякуем. Останется целым, той и выиграл. У кого мацак, той ложит у середину. А мы ложим по кругу. Я мацак крутану, и до чего яйка оно докранется, той и будет счастливым. Глянь, гляньте, мое. Ой, о, а это ж мое яйко. Ну, дзякуй Богу, тоже будзе шчаслівым. Вы без мяне ведаеце, што да Вялікадня рыхтуецца багата розных прысмакаў, фарбуюцца яйкі. Свянцонае чырвонае яйка – галоўная рытуальная страва. Перад самім святам складваюць у лубку куліч альбо пасху, булку ці пірог, якая разам з яйкамі пасля ўсяночнай і асвячаецца. Ну а нам з вамі час ацаніць, ці святочная атмасфера пануе ў нашай студыі гуказапісу. А хто гэта чакаў? Эй, эй, той гарэлачку п'е. Так, все было хорошо. Делаем еще один дубль. Поехали. Хто каваў, маляваў, той стаіць і плача. А хто гэта чакаў, напіўшыся, скача. А можно вот эту фразу последнюю отдельно вписать ее? Давай запишем, только добавь движение, эмоций. Ой, які спрытны. Лубок. Лубок. Палатаку качаем яйко и загадываем жадание. Можно я первая? Пожалуйста. Ой, хоть бы в этом годе замуж выйти. Каб свинья поросилась. Каб овечки вялись и куры неслись. Эй, каб коробка покрылась. Каб все добро было у семьи. А я кажу, каб в этом годе унучка замуж зашла. Ой, как збожжа доброе уродила. Ой, а я хочу, каб унуку прибавилось у семьи. Каб школу добро скончить. Чье яйко далее закатилось, то и будет долго жиха. Чье там яйко? Я и так долго живу, я еще много буду жить. Добро, добро, добро. Ну, дякую Богу. А ці чулі ви що не кукувала зязюля? Ну, что вы кажете? Зязюля починає куковать от Великодня и до Петра. Да не только зязюля, усе птушечки починають свой спев. Бачим ми у вашій хатці, як сад на погоді пригожая дівчинка виросла. Мабуть, хутко треба буде чекати сватов. Хотілося. А дозвольте нам проспівати їй Заводський Христос. Коли ласка. Добрый вечер, слічна пана. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана, устань рана. Христос воскрес, Сын Божия. Мыся бела, як папера. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана, гадуешься. Христос воскрес, Сын Божия. В свайго татки на выгоде. Христос воскрес, Сын Божия. Як зелен сад на погоде. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана всё гуляла. Христос воскрес, Сын Божия. В своим саду розырвала. Христос воскрес, Сын Божия. Па гістарычных звестках вёска Цвеціна была заснаваная на мяжы 17-18 стагоддзя. Адна з галоўных ацалелых тутэйшых славутасцяў каменная крыжаўзвіжанская царква, пабудаваная ў 1864-67 годах. Сяліліся людзі ўздоўж берагоў рэк і азёр. Вось і Цвеціна месціцца побач з рэчкай Аутай, якая ўпадае ў раку Дзесна. Дзесна ўлівае свае воды ў заходнюю Дзвіну. На зваротным шляху з Цвеціна мы ізноўку завіталі ў вёску Іст да тутэйшага фальклорнага калектыву «Іставіца». Поздоров, Божа, поздоров, Божа, того коваля, да и что сковал, малое дитя, кто ковал, малявал, той порозе стоит, А кто гэтага ждал, той на коте сядеть, І Раней яшчэ выраб куліча быў адным з найважнейшых рытуальных абавязкаў гаспадыні. У цеста дадавалі багата яйкаў, масла, каб каравай быў як мага больш скаромным. А ад таго, ці добра ён падняўся і ці прыгожым атрымаўся і не парэпаўся, залежала шчасце і дабрабыт у сям'і. У нашай студыі ўсё ў руках аранжыроўшчыка Арцёма Кандрацюка і вакалістак гурта «Беатрыс». Сейчас переходим на коду, делаем плавное окончание. Поехали. Поздорову, Боже, Так. поздорову, Боже. Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля. Што скаваў малое, што скаваў малое, малое дзіця. Все, девочки, закончили, спасибо. Мы завершылі нашай цёплай кампаніяй святкаваць Вялікдзень у Цвеціна Міёрскага раёна. У вас, пэўна, свята працягваецца, таму падтрымаем настрой песняй, запісанай намі па дарозе ў вёсцы Іст. Слухайце, хто каваў, маляваў, і не забывайцеся, што я чакаю вас праз тыдзень. Будзем трымаць накірунак на Браслаўшчыну, каб ведаць, як правільна заручацца. Убачымся.